Ну, падзякуем арганізатараў, што мы з вясны наконец-то перайшлі ў восень. Як мы пражылі гэты час, неяк жа пражылі, але будзем спадзявацца, што будзе жыць не толькі фестываль прадмова, будзем жыць і мы, праўда? Ну, тэма дыскусіі, што застаецца ад беларускага літаратурнага канона. Выдавецтва наша менавіта працуе з беларускай кнігай і менавіта з класікай, у асноўным. І ўстала пытанне, а як, ну, мы вярталі незнаёмыя, забытыя, не незнаёмыя, забытыя імёны у беларускую літаратуру, каб чытачы знаёміліся. Гэта шыкоўная, на мой погляд, ну гэта не толькі кожны кулік сваё балота хваліць, але шыкоўная серыя «Галасы і айчыны». Там выходзіла двухтомнік Ларысы Геніуш, Уладзіміра Дубоўкі, Алесь Салавей, Юхнавец. І задаліся пытаннем, а што цяпер? Як падаваць класіку яшчэ савецкіх часоў, якая застаецца, як падаваць цяпер навучэнцам, вучням? І вось узнік эксперымент. Мы прапанавалі Ганне Севярынец, бо ведалі і працавалі ўжо з ею, ведалі яе працаздольнасць, ведалі яе пытлівасць і, ну, як ты казаў, чалавек, настаўнік на 5. Ну, это я яшчэ на 5 вучылася, поэтому на 5. Ну, цяпер мусіць на 10, канешне. І прапанавалі Купалу нашае ўсё узяць. І каб яна гэта составила не як толькі літаратуразнаўца, як пісьменніца, але як настаўніца. Тое, што можна даваць дзецям. Каб, ну, на мой погляд, каб не засталося толькі што я мужик беларус, пан Сахі і касы, Тёмін сам, белы вуз ці наадварот, белы сам, да. Да. Ну, даже у мою школьную праграму гэта не цікавіла, але Ганна составила выбранае. Ну, на мой погляд, это ўдалося. І вот з нагоды гэтага мы зараз будзем абмяркоўваць і запросім удзельнікаў дыскусіі Ганну Севярынец. Вітаем! Оксану Безлепкіну-Чернякевич. Вітаем. Гэта ўсе людзі, которые дачыняліся да школьнай праграмы. Складальнікі нашага выбітнага пісьменніка Альгерта Бахарэвіча. І спадарню Марыну Казлоўскую, якая будзе мадэрыраваць, і я перадаю ёй мікрафон, калі ласка. Добрый день. Рада, что мы нарэшце можем сустрэцца і паговорить про всякие складаныя, прыемныя, пазітыўныя рэчы. І у нас ёсць гадзінка да моманту, калі мы даведаемся найлепшую назву найлепшай кнігі мінулага года, кнігу прозы, таму што пасля нашай сустрэчы уручэння прэміі Гідройца. І мне б хацелася на пачатку, напэўна, акрэсліць, як мы будзем размаўляць. Калі у вас будуць пытанні па ходзе нашай размовы, вы там сабе стаўце крыжык які-небудзь на руцэ, і мы абавязкова пакінем пэўны час для таго, каб вы маглі задаць удзельнікам дыскусіі пытанні і, адпаведна, атрымаць на гэтыя пытанні адказ, я спадзяюся. То будзем пачынаць. Назва нашай дыскусіі вельмі дзіўна гучыць. Што застаецца ад беларускага літаратурнага канону, і паколькі у нас вельмі цікавы сёння склад людзей, якія бяруць удзел у дыскусіі. З аднаго боку, гэта людзі, якія пэўным чынам уплываюць на стварэнне канону і на яго фарміраванне ў якасці выкладчыкаў. З іншага боку, людзі, якія становяцца часткай гэтага канону як пісьменнікі. І мне
вельмі цікава. От калі я ўбачыла тэму дыскусіі, стала вельмі цікава, в прынцыпе, пачаць з таго, што ёсць літаратурны канон. Да? Вот, каб мы гаварылі пра адно і тое ж, хацелася б ведаць, што сабой літаратурны канон уяўляе. Ну і, напэўна, хацелася падрысаваць гэтае пытанне. Да, вот трэба прысутнічаць, потому что я буду як і настаўніца, да? Окей. На вашу думку, што такое літаратурны канон? І, напэўна, я б на пачатку адрасавала гэтае пытанне Аксане. Хочу прарэкламаваць, вот чалавек, які з'яўляецца аўтарам першага адэкватнага падручніка беларускай літаратуры для школы. Калі ласка, што, на вашу думку, што такое літаратурны канон? Пра што мы, в прынцыпе, тут сабраліся паразмаўляць? Так, мяне чутно, так? Ну, я, напэўна, пазбегну нейкіх азначэнняў, але тое, што мы можам назіраць, гэта тое, што канон — рэч зменлівая. Это становіцца відавочным, таму што тыя творы... Значит, ёсць творы, за якіх пісьменнікі сталі класікаў. І калі мы пісалі падручнік для 10 класа, там я не адна аўтар, просто я адна з рэдактараў, то есть пад маёй рэдакцыяй маёй калегі выходзіў падручнік для 10 класа. Калі у каго ёсць знаёмыя 10класнікі, яны атрымалі новыя падручнікі, то гэта вот наш. Ёсць творы, з-за якіх пісьменнікі сталі класікамі. Але, верагодна, і сёння я думаю, што мы будзем шмат пра гэта гаварыць, праходзіць час, і гэтыя творы ўспрымаюцца інакш у іншых умовах. Я адчуваю, што я выступаю на разагреве. Просто такая вот публіка, все сидят такие насцярожаныя. Ну, потому што в масках. І зараз будзе падымацца, напэўна, пытанне, ці з цягам часу будзе падымацца пытанне пра тое, што трэба будзе перабіраць класіку, выбіраць тыя тэксты, якія будуць блізкімі сучаснаму чытачу. У гэтым сэнсе мне вельмі спадабалася прадмова, фрагмент прадмовы да той кнігі, якую мы сёння будзем абмяркоўваць, выбрана Янкі Купалы, калі напісана, што школьнікі чытаюць тэксты класікаў, і ў іх ёсць унутранае вельмі моцнае адчуванне, гэта не пра мяне. Дык вось, напэўна, перафарматаванне канону штораз павінна адбывацца такім чынам, каб вучні, студэнты, шараговыя чытачы увесь час адчувалі, а вот гэта пра мяне. З іншага боку, вы можаце сказаць, ну як жа так, класік — гэта той, які піша такія тэксты, што ён заўсёды пра мяне. Але мне здаецца, што часам так змяняюцца абставіны, так змяняюцца рэаліі жыцця, і вельмі цяжка з гэтым паспрачацца, вот з рэаліямі неяк супярэчыць аб'ектыўнаму ходу часу. І мы павінны будзем перабіраць гэты твор. Пра гэта я не ведаю, па ўзросце аўдыторыя вельмі розная, але, можа быць, нехта памятае тэкст Сергея Дубаўца «Ружовы туман». Ёсць сярод вас такія людзі? Боже, я зараз адчуваю сябе тым чалавекам, які... Просто, ведаеце, у нас уже все абмеркавана, все напісана, все зроблена. Мне наогул здаецца, што вот зараз, конкретно зараз, 2020 год, гэта год, калі мы будзем адкрываць процьму всякіх цікавых рэчаў, у нас будзе аказвацца, у нас і гэта ёсць, і тое ёсць, і пра гэта напісана, і тое абмяркоўвалі. І цяпер нам трэба просто тыя людзі, такія, ведаеце, якія будуць вадзіць за ручку і казаць, што у нас гэта ёсць. У 1998, по-моему, годзе выйшаў у Ліме артыкул Сергея Дубаўца, які называўся «Ружовы туман». І вот ён якраз гаварыў там, у гэтым артыкуле, пра тое, што трэба перабраць усю класіку, і потым была вельмі моцная дыскусія. У беларускай літаратуры не бывае вялікіх дыскусій, таму што нас не так шмат, мы амаль усе знаёмыя адно з адным. Калі у вас ёсць нейкая нязгода, вы можаце сустрэць чалавека, з якім не згодны, фізічна на яго паўздзейнічаць, і на гэтым ваша дыскусія, ў прынцыпе, можа скончыцца. А гэта дыскусія доўжылася на працягу 6 месяцаў у Ліме, і у нейкім сэнсе, можа быць, штучна падтрымлівалася рэдакцыяй, ну, в сэнсе, дазвалялася рэдакцыяй, таму што гэта для беларусаў вельмі балючае пытанне. Можа, я занадта доўга гавару, да? Можа, наступнае нейкія пытанні? Да расказаць?
Ось. І Дубавец у сваім досыць правакатыўным стылі сказаў, што вот паглядзіце на нашых класіках, усе напісалі пра Леніна, пра Сталіна. Я буду з купюрамі, і так, каб вам не спойлерыць, калі раптам нехта захоча гэты тэкст знайсці. І ён цытаваў вершы кшталту «камуністах это слово як са сталі, камуністах это слово як з агню». І атрымлівалася, што вот вся Беллі такая, дзе все творы, вся вот эта класіка, вся школьная праграма, дзе згадваліся нейкім чынам Сталін, Ленін і кампанія. Это ўсё не літаратура, гэта ўсё трэба выкрэсліць. Пры гэтым ён ветліва абышоў Караткевіча, які таксама меў такога кшталту творы. І, можа быць, быў занадта радыкальны. Таму што ён сказаў, вот замест усіх гэтых давайте возьмем, называем паімённа, каго варта ўзяць. І гэта было несправядліва. З-за гэтага і пачалася дыскусія. Таму што ўсё-ткі савецкі час гэта самы плённы час для беларускай літаратуры. На жаль, ці на шчасце, в сэнсе па колькасці, напэўна, па умовах, у якіх жылі пісьменнікі. І у якіх умовах, у якіх яны маглі ствараць. Марин, давай я уже буду заканчивать. Ну, в смысле, задавай некое іншае пытанне. Канон — гэта набор класічных тэкстаў. Альгердзе згодны? Вот як пісьменнік і як чалавек, які стварыў свой канон у гамбургскім рахунку, бо гэта таксама было пэўная спроба перагляду канону, да? Што гэта набор... Як гэта функцыянуе вот, з боку пісьменніка? Добрый вечер, рады вас тут усіх бачыць. Сёння найперш хацеў бы павіншаваць Ганну Северынец з гэтай кнігай, павіншаваць выдаўцоў гэтай кнігі і павіншаваць усіх чытачоў гэтай кнігі. Я вось на гэту кнігу гляжу, я адразу паглядзеў у змест і знайшоў там свой любімы верш і супакоіўся. Гэта верш пад назвай «Паязджане» і «Антикупалы». Ось, потым я паглядзеў, што яшчэ варта пачытаць па гэтай тэме і не знайшоў сваёй кніжкі. Ну, вось. А кніжка ў мяне сапраўды вот ёсць, Марына згадала яе, это кніжка «Гамбургскі рахунак Бахарэвіча», якая выйшла, па-мойму, ў 2011 годзе, а можа 2012, я ўжо забыўся даволі даўно. Тады я жыў у Гамбургу і на радыё «Свабода» выходзіў штотыдзень такі мой цыкль тэкстаў менавіта пра канон. Таму што я раблю сёння тут, на гэтай сцэне, ў такой цудоўнай кампаніі, вось усяму віною быў «Гамбургскі рахунак Бахарэвіча» і гэты цыкль тэкстаў і гэтая кніжка. І ў гэтай кнізе, это я таксама, як Аксана, вот, кажу тым, хто, можа быць, не ведае. Вось, у гэтай кнізе я таксама напісаў пра беларускі канон, пра нашых класычных аўтараў, што ад іх застаецца, што ад іх засталося, што варта пакінуць, на мой погляд, а што не. Вось. І я вот з Аксанай тут не пагаджуся. Дыскусія вакол тэксту Дубаўца — это нішто ў параўнанні з тым, што пачалося пасля гамбургскага рахунку Бахарэвіча. Так, у тыя часы не было інтэрнэта, але вот чаму я так кажу, магчыма, таму што я адчуў на сабе, што такое беларуская літаратурная дыскусія, што такое сапраўдны літаратурны срач. Вось. То бок фактычна літаратурныя срачы пачаліся менавіта ў 2011 годзе. Вось, і так. Гэта было жахліва, і гэта было вельмі весела і катастрафічна. Я думаю, што мне дадалося сівых валасоў, але я вельмі парадаваўся, таму што я зразумеў, што беларуская літаратура ўсё яшчэ цікавіць людзей. Людзі ўсё яшчэ гатовыя пляваць адзін у аднаго, адно ў аднаго праз Янку Купалу, напрыклад. Мне здавалася, што это нікому ўжо не цікава. І тут, Марына, выбачай, я якраз падыходжу да твайго пытання, да адказу на яго. Вось, што такое беларускі канон? Беларускі канон, як бы у літаратурны, ва ўяўленні большасці, гэта штосьці, што ўжо як бы мёртвая, але яно мусіць заставацца, каб фармаваць новых чытачоў. Мы все вучымся на тэкстах мёртвых аўтараў. Так пабудаваны літаратурны свет, так пабудаваная літаратурная адукацыя. Калі мы прыходзім у школу, мы не чытаем там жывых аўтараў да апошніх клясаў. Спачатку мы чытаем мёртвых. І таму канон — гэта нешта мёртвае, змерцвелае.
Вось, але і сярод мёртвых трэба таксама натуральна атрабіць свой адбор і выбіраць, хто з мёртвых важны для нас, хто не. Вось так. І в сваёй кнізе гамбургскі рахунак Бахарэвіча напісаў 2 тэксты пра Янку Купалу. Ён адзіны, хто заслужыў 2 тэксты ў гэтай кнізе. І адзін тэкст быў пра Купалу, якога я люблю, другі тэкст быў пра Купалу, якога я хутчэй шкадую. Таму, напэўна, літаратурны канон гэта тое, гэта імёны і тэксты, калі мы адчуваем да іх аўтараў і любоў, і шкадаванне. Вось, такія 2, можа быць, часам узаемавыключальныя нават пачуцці. Любоў і шкадаванне. Мы вучымся, і мы ніколі не забываем, што гэтых аўтараў ужо няма. Калі мы будзем казаць пра іх штосьці благое, то мы мусім усведамляць. Мы кажам благое пра мёртвых. Мы парушаем самае галоўнае правіла пра мёртвых, або добра, або нічога. Вось, напэўна, вось такі бы адказ будзе. Ну, літаратура гэта ёсць заўсёды парушэнне нейкіх правілаў. Вось. І таму, калі мы гаворым пра літаратуру, мы заўсёды мусім парушаць і гэтае правіла таксама. Мы мусім перадолеваць сябе і казаць пра мёртвых тое, чаго яны заслугоўваюць, а не толькі добра або нічога. Ну, вот глядзіце, мне здаецца, што літаратурны канон гэта корпус тэкстаў, які стварае такі культурны код нацыі, да? То бок тое, з чым мы сябе асацыюем все разам, тое, што нас нібыта аб'ядноўвае. Вот пытанне такое. Вот яно мяне, калі я задумалася, пра што мы будзем гаварыць сёння, яно мяне страшна ўсхвалявала. Як вы лічыце, ці можам мы з вамі ўвогуле казаць пра тое, што беларускі культурны, літаратурны канон, ён склаўся, калі гэта справа вузкага кола абмежаваных людзей, да, якія Купалу ад Коласа адрозніваем па вялікім рахунку. То бок можам мы казаць пра тое, што в прынцыпе ёсць беларускі літаратурны канон. Ну, я хочу сказаць, як настаўніца, так, магчыма, з пункту гледжання літаратуразнаўчага, паколькі літаратуразнаўства гэта ўсё ж больш дынамічная такая сфера, чым школьнае выкладанне і школьнае існаванне. Ну, прынамсі, павінна так быць. То я хочу сказаць так, ва ўспрыняцці школьных настаўнікаў і вучняў у школе канон, безумоўна, ёсць, і ён, безумоўна, непахісны. І я прыйшла ў беларускае літаратуразнаўства дастаткова позна, я рускі філолог і пачынала як літаратуразнаўца ў рускай літаратуры. І у мяне ўнутры настолькі моцна сядзеў гэты школьны хрэстаматыйны канон, што тычыцца Купалы. Насамрэч, спадар Альгерд, гэта жудасная памылка. Я не веру, што там няма вашай кніжкі, таму што у мяне былі 2 адчуванні, калі я складала вось гэтыя выбраныя творы. Я ўвесь час пісала Александру Іосифовичу Федуце, і 2 гэтых адчуванні яму перадавала. Першае, я аблівалася халодным потам ад жаху, што я раблю з Янкам Купалам. А па-другое, я ему весь час сказала, што са мной будзе сябраваць адзін толькі Альгерд Бахарэвіч, таму што я выразна адчувала, што я складаю гэтыя выбраныя творы абсалютна ў русле таго падыхода, які, я, прынамсі, найбольш папулярна і найбольш так яскрава чытала ў ягоных гэтых эсэ. І насамрэч, я іх таксама дастаткова позна прачытала гэтую дыскусію ўжо значна пасля таго, як яна прайшла. І я памятаю, што ў мяне весь час было ўнутры пытанне, а што такое, а што ён такое сказаў, што неправда. Насамрэч. То бок для мяне гэты, вось гэтыя спрэчныя эсэ Альгерда Бахарэвіча, яны для мяне былі такім момантам, калі канон руйнуецца і калі сапраўды, вось гэты канон не ў літаратуразнаўчым сэнсе, а ў сэнсе нейкім псіхалагічным. У якім выглядзе ёсць Купала ў мяне і ў якім выглядзе ёсць Купала ў вучняў, прычым ён у іх там ёсць у гэтым выглядзе, нават калі яны яго не чыталі, разумееце, што яны яго не чытаюць, Купалу, але ўнутры іх сядзіць усведамленне, што яны яго не любяць, што это не для іх і што ім будзе нецікава.
И самое дзіўнае, что и я вышла со школы менавіта с таким адчуваннем. Я, конечно, читала Купалу, безумоўна. И я, конечно, ведала про яго, можа, больш за сярэднестатыстычнага вучня, а я ніколі не адчувала яго сваім, пакуль я не села за 9-томнік, ужо дарослым чалавекам. І пакуль я не прачытала тыя вершы, якія не ўваходзілі ў школьны канон. І атрымліваецца, што ён безумоўна ёсць у школе, і ён ёсць у нейкім паветры. Я не ведаю, хто і калі ўкладае гэта дзецям. І прыкладам, мне было ў мінулым годзе проста размаўляць са сваімі свалявіцкімі дзецьмі, таму што цягам гадоў я ў іх разбурыла гэтае ўяўленне пра беларускую літаратуру. А зараз я прыйшла ў менскую школу, і я прыйшла з нуля, а не ўсе дзеці, не чытаўшы беларускай літаратуры, не чытаўшы, маючы прыўкрасную настаўніцу, выдатны спецыяліст у гэтай школе выкладае беларускую літаратуру, яны ўсе ўнутры маюць уяўленне, што гэта ўсё сяло і вов, і это ўсё яны чытаць не будуць. Адкуль яны это бяруць, я не ведаю, але родная літаратура, яна, это нейкая фенаменальная такая рэч, но просто існуе вось як праблематыка, як фенамен, як нейкая там артефакт, і яны ад яго вот так вот адштурхоўваюцца. Феномен, правильно? Не, я до того, что вот то, что вы говорите, это все правда, але атрымліваецца, што беларускі літаратурны канон, это ў масавым уяўленні, это тое, што мы не ведаем і масава не любім. Так, у школьным хрыстаматыйным уяўленні. Я б тут падзяліла ўсё ж такі чытацкія колы, падзяліла б там нейкія там яшчэ наколькі вялікія на сённяшні момант у Беларусі чытацкія колы? Ну, а вось у школе гэта проста тое, што я бачу на свае вочы. Наконт таго, што літаратурны канон гэта тое, што нас аб'ядноўвае. Калісьці на гэтую тэму размаўлялі са шведамі, яны казалі, для нашых дзяцей вельмі важна, каб яны ведалі шведскую літаратуру. Не, мы ведаем, што шведская літаратура не самая выбітная літаратура ў свеце, але для нашых шведскіх дзяцей самае важнае гэта ведаць шведскую літаратуру, а потым няхай вывучаюць усе літаратуры свету, ну, няма праблем. Гаворка ідзе пра тое, што вот гэты канон ці школьная праграма, да іх можна вельмі па-рознаму ставіцца, але гэта тое, што все чыталі ці не чыталі, яно лунае ў паветры, это тое, што все ведаюць. І беларуская літаратура ў вачах сярэднестатыстычнага чалавека гэта, прабачце, школьная літаратура, таму што не давесці якому-небудзь чалавеку так звонку, да, вот Бахарэвіч жывы, да, ну, то есть пульс памацаць. Я памятаю, у мне быў выпадак, як я ехала ў таксі і размаўляла па-беларуску, і таксі спытаў: ой, а што ёсць там сучаснай беларускай там музыкі, напрыклад? Вот рэп ёсць, я кажу, Вінсент, да прыкладу, это было гадоў 10 таму. А што, вот яшчэ, кажу, куды можна на канцэрт схадзіць такі беларускі? Кажу, Вацішкевіч. Ой, не, я не люблю народнае. У гэты момант, калі хто быў на канцэртах Вацішкевіча, да я не люблю народнае. То есть у яго нават думкі няма, што можа быць нешта іншае. Вот это вот школьнае. Гэта тое, што, мне здаецца, трэба змагацца, але з другога боку, разумееце, гэта ёсць. То есть вот ад гэтага ўжо можна адштурхоўвацца, з гэтым можна спрачацца, нешта рабіць, але яно нейкім чынам прысутнічае ў свядомасці вучняў, былых вучняў. Далей уже наша справа, што мы зможам з гэтым зрабіць, як дабрацца ручкамі да гэтых людзей. Мы ручкамі дайшлі да наступнага пытання. Пытанне такое, якія інструменты ёсць фарміравання канона па-за школай? То бок, все, што мы маем на сённяшні момант, это дасягненне альбо хутчэй не дасягненне беларускай школы. То бок вымалёўваецца вельмі дзіўная сітуацыя. Я бы яшчэ сказала, што гэта ў пэўным сэнсе дасягнення і беларускай вышэйшай школы, і кананічнага акадэмічнага літаратуразнаўства. Я, прыкладам, калі вучылася на філфаку, я вучылася на рускім філфаку, і беларускі філфак для нас заўсёды быў, яны там пісалі, я разумею, я просто расказваю, як это выглядала для нас, такіх, значыцца, мы заўсёды сябе лічылі неяк вот так вот круцей, таму што на канферэнцыях мы чулі такія, значыцца, тэмы, там, канцэпт дрэва у паэзіі Якуба Коласа. Или там «Сонца» у паэзіі Янкі Купалы. То бок, калі ўжо рускія студэнты, яны ўжо з рускага філфаку пісалі нешта больш складанае, то чамусьці беларусам давалі нейкія такія панылыя тэмы, такія нейкія,
ну, нейкія дзіўныя абсалютна назвы у іх былі ў дакладах. Но я скончыла ў 97-м, можа, вы крыху пазней, чым я вучылася. Ну вось, і то, можа, у вас усё змянілася, але ў тыя часы, калі я вучылася, это быў нейкі проста панылы сум. І ў вышэйшай школе таксама, я памятаю, не гледзячы на тое, што ў мяне прыкладна выкладаў Хаўстовіч, выдатны настаўнік, выдатны абсалютна, і мы хадзілі вось такімі вачамі на ягонай лекцыі, але ён быў адзін. То бок, усё, што тычыцца выкладання акадэмічнага, беларускай літаратуры, гэта ўсё закладае вось гэты канон. І гэта ўсё тое, што вінавата ў тым, што так у нас адбылося. Ну, вы глядзіце, атрымліваецца вельмі дзіўная сітуацыя. У нас ёсць грамадства, умоўна кажучы, да, якое выйшла з беларускай школы, і для якога ўсе бронзавыя, ну і в прынцыпе на адзін твар, да, Купала, Колас, сёстры недзе там. І ёсць эліта, якая пачытала, ну, трошкі больш, трошкі глыбей, і якая увесь час рознымі спосабамі гаворыць пра тое, што трэба гэты канон пераасэнсоўваць. Да? Што мы мусім перагледзець спадчыну савецкую, перачытаць гэтыя тэксты, выбраць што-небудзь нармальнае, урэшце рэшт. Пытанне такое, наколькі мэтазгодна, да, мае сэнс пераглядаць тое, што в прынцыпе не склалася. Да? Ну, у грамадскай свядомасці, у масавай свядомасці. Да? То бок мы спрабуем пэўным чынам разбурыць тое, чаго няма. Таму што мы да канца, ну, вот, беларускае грамадства да канца не валодае матэрыялам. Наколькі вось гэты шлях, ён сэнсоўны, як вам здаецца? А як па-іншаму? Ну, калі прыкладам ты прыходзіш да дзяцей і кажаш, Янка Купала геній, а дзеці... Ну, і то бок у іх ёсць нейкае ўяўленне пра гэта. І няма ніводнага беларуса, у якога няма ўяўлення пра Янку Купалу. У іх нешта ў галаве ёсць. Пераважна гэта, ну, нейкая дзіўны набор нейкіх там уяўленняў і ашчушчэнняў. Так? Но так, і што рабіць? Ну, ты ж павінен... А ты разумееш, што ў іх пад бокам, у іх пад рукой ёсць геній Янка Купала, ёсць іх паэт, абсалютна геніальны, абсалютна сучасны, ім патрэбны, які можа ім дапамагчы, які грае з імі в унісон, і які можа быць для іх цікавым. Ну, што ты павінен рабіць? Нічого не рабіць, ці як? Дякую. Ну, я бы сказаў, што трэба пачынаць з таго, што літаратурны канон наогул гэта панятак палітычны. Вось. І беларускі літаратурны канон, ён існуе. І гэта савецкі, беларускі літаратурны канон. І калі мы паставім проста беларускую літаратуру в правільны кантэкст, то тады мы і будзем прыходзіць да правільных адказаў. Давайте паставім беларускую літаратуру в правільны кантэкст, в кантэкст каланіяльны, в кантэкст імперскі. Давайте пачнем з таго, што Беларусь, наша краіна, як і яе літаратура, яе культура, гэта літаратура і культура былой калоніі, былой расійскай калоніі. З гэтага все пачынаецца. Той беларускі літаратурны канон, які ў нас існаваў да 90-х гадоў, і які працягвае існаваць і цяпер, і па крышачку так памірае, ужо падгнівае, ужо трошачкі смярдзіць. Вось, гэта вынік каланіяльнай палітыкі Расіі, якая праводзілася тут, на гэтых землях вельмі доўга. І тое, як нас хацелі прадставіць у свеце, у межах імперыі, вось беларускі літаратурны канон ёсць вынікам гэтай палітыкі. І мы не зможам ніколі змяніць гэты беларускі літаратурны канон, калі мы не зменім сваю краіну, мы не зменім сваю дзяржаву, мы не зменім успрыманне саміх сябе. Фактычна тое, што цяпер адбываецца, гэта можна ўспрымаць як палітычныя падзеі, як грамадскія нейкія змены ў мазгах, але все гэта не можа не адбівацца на беларускім літаратурным каноне таксама.
Калі мы зразумеем, што мы больш не расійская калонія, што мы маем сваю літаратуру, што мы можам глядзець на яе, не карыстаючыся нічыімі больш акулярамі, то літаратурны канон проста зменіцца сам сабою. Тое, пра што мы тут сёння адгаворым, тое, што кажуць мае шаноўныя суразмоўцы, гэта ж тэма зусім не новая. Мы яшчэ в 90-х загаварылі пра тое, чаму дзеці не любяць беларускую літаратуру, чаму яны так ставяцца, як па-майстэрску паказала спадарня Ганна, калі яны чуюць, што Янка купала геній. Чаму яны так ставяцца? Таму што дзесяцігоддзямі людзі выхоўваліся вот так, каб саромецца свайго. Беларуская літаратура была загнаная в гета. Это было выгодна гаспадарам расійскім. Тут ім было выгодна, каб беларусы асацыявалі сябе выключна з калгасам, з вайной, з вёскай і з гэтымі всімі вось такімі тэмамі. І тое, што гэта все захавалася, хаця Беларусь уже 30 гадоў як незалежная краіна, сведчыць пра тое, што і ўладзе гэта таксама выгодна, каб гэты беларускі літаратурны канон заставаўся. Мы можам весці якія заўгодна дыскусіі, адкрываць новыя імёны, друкаваць кніжкі, публікаваць тэксты і ладзіць літаратурныя срачы. Пакуль улада ў гэтай краіне не зменіцца, пакуль у сферу культуры не прыйдуць новыя людзі, якія все гэта тое, што я зараз сказаў, разумеюць, гэтыя пытанні будуць заставацца пытаннямі вузкага кола інтэлектуалаў. Таму мы можам гаварыць да бясконцасці, я чакаю проста зменаў у краіне. А цяпер уявіце все гэта расказаць пяцікласніку. У 5 класе купала няма. Я Ну, спецыяльна ну, учора вывучыла пытанне. Не буду, але пяцікляснікі цудоўна. Не, я про купалу і про колонії, тому що мені здається, що я не кажу, што яны дурныя. Я кажу, што растлумачыць пра калонію, пра каланіялізм, посткаланіялізм, все гэтыя рэчы, таму што мне здаецца, мы рызыкуем, я разумею, што са мной зараз могуць не пагадзіцца, разумееце, калі, ну, я 81-го года нараджэння, і гэта значыць, што ўсё там 11 гадоў, Савецкі Саюз, кніжка «Почемучка», открываешь, и там написано, вот, самолет летит там, про весь Советский Союз, и вот, что это там такая огромная страна, это наша с тобой родина, да? То есть я яшчэ гэта заспела. Я не лічу себе такой старой, да, але калі паспрабаваць сёння дзецям казаць пра тое, што, ну, ведаеце, мы не просто были занядбаны, это вот верши про вёску, войну, и там эти проза, а вот это правда, мы были колонией, капец просто, рабы. Ну, в сенсе, тут трэба так фильтровать и так тонко расставлять акценты, каб не адштурхнуць яшчэ мацней. Таму што асабліва падлеткавы ўзрост. Я хочу належаць да супольнасці паспяховай. Я не хочу належаць да нейкіх лузераў. Ну, я так і думаю пра Янку Купалу, нейшай калоніі, капец. Это вот про гэта. Таму тут накладаецца вельмі шмат рэчаў, акрамя нейкіх аб'ектыўных, там, тэарэтычных. У мяне канцэптуальнай спрэчкі тут няма. У мяне ёсць спрэчка пра методыку выкладання, таму што я мне цяжка, я каюся, да, я не працавала в школе, але я уяўляю, напрыклад, 17-18 гадовых, я студэнтаў уяўляю. Вот як это все сказаць і якая будзе рэакцыя у... Нормальная абсолютно. Ну, значит, у мяне просто... Складваецца гістарычна. Ён складваецца гістарычна. Немагчыма глядзець на яго, не вывучаючы гісторыю. Так, вось. Калі гісторыя будзе выкладацца інакш, то і літаратура будзе выкладацца інакш. Яны мусяць існаваць у нейкай выкладанні, у нейкай гармоніі. Але зноў ж такі я з вами, Аксана, цалкам згодны, як бы, ну, тут натуральна все мусіць быць вельмі тонка і далікатна і з улікам узроставых асаблівасцяў. Так. Я просто хотела сказать, что дети нават у 5 класе і ўжо асабліва ў 6 і 7 яны вельмі добра адрозніваюць паэзію добрую ад паэзіі дрэннай, ну, у нейкіх межах. То бок там эксперыментальная, мадэрновая паэзія, канешне, яна прыходзіць пазней.
Але ў 5 класе класічная паэзія з класічнай нейкай формулай, рыфма, так, вельмі добра кладзецца, вельмі добра яны разумеюць, дзе цікава, а дзе не цікава, дзе хорошы верш, а дзе благі. Насамрэч, асабліва калі нармальны настаўнік. І вось гэтыя вершы, якія зараз уключаны ў праграму там 4 класа літаратурнага чытання ці 5, дзеці сёння значна больш складаныя, чым тыя вершы, якія ім даюцца. І дзеці тое, што яны чытаюць у сваіх падручніках, нават у 4 і 5 класе, это прымітыў для іх уже цяпер. Цяпер дзеці значна больш складаныя, они хутчэй растуць, они хутчэй усё это разумеюць. Я не згодна наконт таго, што дзеці разбіраюцца ў паэзіі, таму што я рабіла эксперымент са сваімі студэнтамі. Я выдавала карткі, на якіх было 2 вершы. Адзін верш быў, значит, я звярнулася тады ў рэдакцыю часопіса «Маладосць» і папрасіла даць мне графаманскіх вершаў, якія ніколі не будуць надрукаваны. То есть там была абсолютно безнадзейныя вот кепскія вершы. Ясна, што я прыбрала імёны аўтараў. Значит, на картцы адзін верш вот гэты графаманскі, а другі верш просто сучасных паэтаў. Але вершы графаманскія былі пра любоў да радзімы, пра маму. Гэта тэст працаваў на 200%. Калі чалавек не разбіраецца ў паэзіі, я пытала, які верш нармальны, а які кепскі. І былі людзі, якія казалі, ну гэта пра маму, як ён можа быць кепскім. Там абсалютна безнадзей. Там яшчэ быў верш пра Георгія Карлуна. І як у купалы, щось там блакітнымі вачыма. Я не ведаю, якія вочы ў калдуна, да? Але вот просто і людзі выбіралі гэтыя вершы, таму што, а вот гэта пра канон. Таму што беларуская літаратура гэта пра маму, пра радзіму, пра вайну. І атрымліваецца, што яны выбіралі тое, што адпавядала, вот калі чалавек не разбіраецца, таму іх уяўленню пра беларускую літаратуру. А яшчэ быў вельмі класны верш Наталкі Кучмель пра каханне, але там было слова красоўкі. І расою, що там павольна набраняюць красоўкі твае. Все, это кепскі верш. Чаму? Таму што там красоўкі. Не можа быць добры верш пра красоўкі. Што? А тады яшчэ не было. Цяпер бы, напэўна, гэты верш зусім... Пра кантэкст яшчэ пытанне, правда? Хацелася б больш падрабязна пра Купалу. Ну вот уявіце сабе, што вы сустрэлі чалавека з іншага кантыненту, які в прынцыпе не ведае, дзе Беларусь. Пытанне такое, калі б вам трэба было адным словам адказаць, хто такі Янка Купала, чалавеку, які как бы абсалютна словам, хто такі Янка Купала? Просто я тады не паспела сказаць, зараз скажу. Пра Янка Купала геній. Калі я вучылася на філфаку, і калі тут ёсць людзі, якія вучыліся таксама ў гэтага выкладчыка, то кожную лекцыю ён пачынаў. Янка Купала, ён прарок, мудрэц. Значит, наступная тэма. Якуб Колас, ён прарок, мудрэц. І так вот кожны класік у яго пачынаўся першага прарок, мудрэц. То есть вот в прынцыпе гэта вычарпальна, мне здае. Ну, няма чаго дадаць. Не, я б, калі чытала лекцыю в ВНУ, адну б лекцыю толькі пачала са слова геній, это пра Купалу. Таму што Янка Купала – гэта геній. А астатнія – гэта людзі, якія ідуць ужо за ім. І у гэтым рэчышчы, якое ён праклаў. Я ў гэтым вось упэўненая. Альгердзе. Па-першае, я б хацеў не пагадзіцца, Марына. Я думаю, што цяпер нема ні на водным кантыненце гэтага свету чалавека, які б не ведаў, што такое Беларусь. З пытаннем, пра якое ты кажаш, я і Юля Тимофеева, моя жонка і калега, сутыкаемся кожны год. Вось, хто такі Янка Купала. Ёсць цалкам такое прымальнае і прынятае на захадзе вызначэнне. Гэта наш вялікі нацыянальны паэт. Всё гэтага цалкам хопіць, яны разумеюць, ну так, ясна, чаму яму помнікі стаяць там і всё такое. Больш нічога тлумачыць не трэба. У кожнай еўрапейскай нацыі ёсць свой вялікі нацыянальны паэт, пра якога іншыя еўрапейскія нацыі мала што ведаюць. І вот, напрыклад, у славенцаў
так вот. Ёсць прэшэрн, так, вось. Я не думаю, што больш за аднаго чалавека са 100 у Менску скажа, хто гэта наогул такі прэшэрн. Да. Вы чулі калі-небудзь гэта прозвішча? Так, падыміце, калі ласка, вот рукі, моя просьба. Хто чуў гэта прозвішча? 1, 2. Вось. Это подсадные. І в гэтым ніякай катастрофы абсалютна няма. Славенская нацыя існуе цудоўна ў незалежнай дзяржаве, уваходзіць в развяз, жыве даволі заможна, і з культурай у іх, паверце, все ў парадку. Не абавязкова, як бы, каб свет ведаў тваіх вялікіх нацыянальных паэтаў. Великий национальный поэт. Вот глядите, дивная зноў жа гісторыя. Цяпер беларусы штодня цытуюць Янку Купалу у розных варыяцыях. Ад людзьмі звацца, ад не быць скотам да жыве Беларусь, это Купала. На минуточку. Але пры гэтым якое месца? Ну вот, як вам здаецца, з масавага, да, вот такога гледзяща Купала займае ў беларускім каноне. Да? Вот мы не ведаем яго, цытуючы пры гэтым, які стэрэатып у дачыненні да яго, як вам здаецца, існуе. То бок, калі мы нешта разбураем, то што мы разбураем? Калі каму-небудзь задаюць пытанне, што вы чытаеце з беларускай літаратуры, непрыстойна сказаць, назваць нейкае іншае прозвішча. Я нават калекцыянавала калісьці такі інтэрв'ю. Каго вы чытаеце? Купалу і Коласа. Хочется сказать, ну, really, да? Купалу і Коласа там, в 2000-х годах? Я скажу, які я разбурала канон, калі я складала вось гэтыя выбраныя творы. Для мяне было вельмі важна не дапусціць у кніжку, вось чаму я аблівалася халодным потам увесь час, чаму мне, ну, вельмі яна мне цяжка далася, таму што я пастанавіла сабе не ўключаць туды вершаў народніцкага толку, народніцкага кшталту, вершаў, напісаных у традыцыі Афанасія Нікіціна, ўсіх гэтых бярозак і ўсяго это народніцтва і замілавання мужиком з сівым вусам. Гэта першае. Ну і па-другое, я пастанавіла таксама не ўключаць лірыку выразна ангажаваную ў савецкую ідэалогію. То бок апошні верш у гэтым выбраным напісаны ў 1926 годзе. Прыйдзе новых пакаленняў. Так. Да. То бок Купала загінуў у 42-м. То бок амаль 20 год з ягонай творчасці у гэтую кнігу проста не ўвайшло, таму што таксама это быў такі прынцып. І мне хацелася паказаць не паэта-грамадзяніна, а паэта. Спачатку я для сябе фармулявала гэта як паэта чыстай красы, ну такога фетаўскага кшталту, але Купала, канешне, не фет і, канешне, не ў гэтым накірунку. То бок выбірала вершы, якія я б магла назваць, ну, безумоўнай, бездакорнай паэзіяй, а не публіцыстыкай, якой бы яна не была, альбо нацыянальнага кшталту, альбо савецкага кшталту. То бок гэта не публіцыстычны Купала, а Купала паэт, філосаф, лірык. Ну, як я рабіла ў свой час, мне здавалася, што з аднаго боку у Купалы ёсць нейкі, ну, вот яны бронзавыя, мёртвыя, і мне здавалася, што самае важнае, што трэба было зрабіць, гэта зрабіць яго жывым. І я не прэтэндую на тое, што я меркавала правільна, і, можа быць, гэта таксама, ну, хтосьці паспрачаецца і не пагодзіцца, але мне здавалася важным паказаць, тут былі ўспаміны Паўліны Медзёлкі, дзе яна ўспамінала, як яна з Купалам пазнаёмілася, ён там да яе заляцаўся, яна яго пракінула. Вусы ў сетачцы. Вось, да. Да? І ты таксама, ён адчыніў дзверы, гэта быў Санкт-Петербург, кватэра Эпімах Шыпілы, я малявала на досцы схему кватэры. Яна была, там былі, ведаеце, як у палацах, прахадныя пакоі адзін за адным, і потым напрыканцы 3 пакоі, у якіх уже жылі людзі. А тут сталовая, вот это вот все, там гасцёўня. І Купала кватараваў, значит, у Эпімах Шыпілы, ён адчыніў ёй дзверы, а ў яго вусы, ну, вы бачылі ягоныя фота, яны так загорнуты ўверх. Так вот яны самі так не стаяць. Трэба сетачка, яшчэ, мабыць, чымсьці ваксаваў гэта ўсё. І вось ён адчыніў у такім выглядзе ёй дзверы, а пасля гэтага яшчэ спрабаваў неяк да яе заляцацца. Ну, а ў яе ўжо, ну, як бы, ну, вось. Потым мяркуе там пра тое, што
яна шкадавала, і як яны спрабавалі Владзіславу Францаўну, значыць, замуж другі раз выпхнуць, а яна казала, лепей быць удавой Купалы, чым жонкай каго заўгодна, любога іншага мужчыны, сучасніка. То есть паказваць, альбо, напрыклад, паслухаць, як ён чытае вершы. Ён вельмі кепска чытаў свае вершы. Паказаць відэа, дзе сядзіць такая нейкая зала, Купала сядзіць у першым шэрагу і паліць цыгарэту. Я думаю, для тых часоў было окей, але уявіце, сучасная моладзь глядзіць і і ў першым шэрагу сядзіць і паліць цыгарэт. В прынцыпе, уже калі б, дарэчы, сюды прыйшоў нейкі чалавек у першы шэраг, запаліў цыгарэту, яму ніхто слова не сказаў, вы б таксама зразумелі, што это круты чувак, правда? Вялікі нацыянальны паэт. Вялікі нацыянальны хіпстер. Дарэчы, у кніжцы спадарня Аксана, тут, я не ведаю, ці паспелі вы пабачыць, тут цэлы раздзел ёсць, Купала піша і чытае, і я сабрала па мемуарах сведчанні якраз пра тое, як блага Купала чытаў, як здзіўляліся людзі, як это можа так чалавек чытаць, і як ён іх пісаў. Таксама вельмі цікавыя такія мемуарныя тэксты пра тое, як пісаліся вершы ў Купалы. То бок мне таксама вельмі хацелася даць гэта, і тут асобным дадаткам гэтыя мемуары ёсць. Я, дарэчы, прыгадала, што яшчэ расказвала. Ну, это я каюся па маладосці стырила ў Дубаўца. У яго было некалькі тэкстаў пра Купалу. Купала, просто, разумееце, яго паказваюць такім вот вясковым, а ён насамрэч быў нашмат вышэй за тое, што ён вымушаны быў пісаць, таму што яму это трэба сялянскую нацыю, свайго чытача. Калі б ён пісаў пра сябе, то што яму было блізка, ну, на 100% вся яго паэзія была пра гэта, то, ну, ведаеце, это ягоныя чытачы, он проста міма прайшоў. Яны б не змаглі зразумець, а што гэта адбылося. І ён вымушаны быў быць ніжэй, чым ён ёсць, каб пісаць для іх і іх падцягнуць да свайго ўзроўню. А ён пісаў, значыць, у Вільні была кавярня Штраль, і вот тут я не ведаю, чырвоны штраль ці зелёны штраль, значит, там была віп-зала. І ў віп-залу пускалі, ну, з фэйс-кантролем. Ну, прынамсі, Паўліна Медзёлка, дарэчы, не смагла туды маму сваю правесці, таму што мама была ў хустачцы, ну, такіх не прапускалі. А Паўліна сама была ў барэтцы, і такіх прапускалі. Так вось, у Дубаўца было, Купала пісаў свае вершы пад музыку Маснэ, значит, папіваючы там віно в чырвоным ці зялёным штрале, не памятаю, в зелёным штрале, у віп-зале. Ну, то есть это абсолютно разбурае вот все школьное, что вот привыкли ведаць про Купалу, але я яшчэ любила рассказывать, як ён апранаўся, потому что таксама про гэта захаваліся ўспаміны, там рудыя боты, такі вялікі парасон, аб які ён абапіраўся, там нейкае шырокае паліто, і ён быў заканадаўца мод, калі так можна сказаць, якія-небудзь там, не знаю, маладнякоўцы, бедныя хлопцы з вёсак, да? І тут уваходзіць Купала. Ён жа багаты ўжо быў, ну, то есть ён мог сабе дазволіць гэтае паліто, ён там насілі па 10 гадоў тое самае. А гэтага ўсяго няма абсалютна ва ўяўленні школьнікаў там ці студэнтаў. Я вам раскажу, што ёсць для тых, хто даўно быў у школе, які вобраз мы разбураем. Спецыяльна учора адкрыла страшны сайт і паглядзела праграму школьную па беларускай літаратуры. Ну і вот што мы маем з Купалы. А хто там ідзе? Спадчына. Вы просто прикиньте, як мы павінны это все транслировать на беларускую моладзь сучасную. Моя молитва, окей, явары каліна, роднае слова і чамусьці верш жняя. Верш жняя — гэта ляўкоўскі цыкл, гэта сацыялістычны абсалютна Купала, якім бокам ён туды патрапіў, вельмі праблематычна. Ёсць яшчэ магіла льва, курганы Бандароўна, пра Бандароўну асобна зараз паговорым, і Паўлінка з раскіданым гняздом. Вот такі набор. І тут раптам серія пад назвай «Наш сучаснік». Это першая кніжка з заяўленай серыі, яна, ну, скажем, матыў, які ляжыць у ідэі выдаваць гэтую серыю, ён не новы. Да, далёка не новы, і колькі я сябе памятаю, на ўсіх літаратурных тусоўках увесь час узнікае гэтае пытанне. Всё, трэба перачытаць савецкі канон, трэба пачаць выдаваць што-небудзь савецкае, але нармальнае. Што мы паспелі з гэтага ўсяго вынесці? У выдавецтве Логвінаў некалі пачыналася серыя «Я кнігу маю», і з класікаў, которые мёртвыя, забранзавелыя, там выйшла кніжка Максіма Танка ва ўкладанні
Андрея Хадановича, да? Ну і неяк так знікла серія. Ёсць некалькі кніг у серыі паэты планеты, там ёсць некалькі беларускіх выбраных, да? Стральцоў, Барадулін, Разанаў, Таубін, да? По-моему, все. І ёсць серія, якая выдаецца дастаткова паслядоўна, гэта серія мастацкай літаратуры, 100 вершаў, Шніп яе робіць. Уласна, і вот наш сучаснік. Навошта? Калі такое ўжо ёсць? Ну, яно не такое, спадарня Марына. Яно, ну, па праўдзе не такое, так? Па-першае, Купалу так яшчэ не выдавалі у серыі арыентаванай непасрэдна на сучасную моладзь, так? Я паспрабавала гэту кніжку, яе ў мяне пачыталі тэставыя чытачы, якраз з тых дзяцей, якія казалі, да ладно, да, што там Купала. І я проста бачыла на свае вочы, як гэта ўплывае, што яны сапраўды гатовыя прыняць. Ну, прынамсі, тыя дзеці, з якімі я гутарыла, якім я гэта паказвала. Вось. Па-другое, тут жа вялікі апарат яшчэ дадатковы. Тут же і летапіс табе, і каментары да кожнага верша, і яны спецыяльна вельмі спрэчныя. Гэта не навуковыя каментары, гэта каментары такія мае, каб дзеці маглі ўзяць гэтыя каментары, паглядзець, адштурхнуцца ад іх і, магчыма, спісаць як пачатак сачынення, а потым разважаць альбо спрачацца. Я больш алімпіяднікам рэкамендавала. Там на цэлае сачыненне не хопіць, там спецыяльна зроблена так, каб толькі на трацінку, каб далей ты ўжо павінен быў сам дапісваць. Так, то бок мне хацелася зрабіць гэта кніжкай такой, каб я мог узяць настаўнік, а настаўнікі яны ж не чытаюць, звычайны школьны настаўнік, он не чытае кніжак, не чытае медатычных дапаможнікаў. Это, ну... Нема калі проста. Ну, канешне. Вось. І каб гэта ўзяў настаўнік, і для яго быў проста ў адной кніжцы, ну, больш-менш нейкі такі матэрыял спрэчны, і які выклікае жаданне разабрацца. І каб для чалавека, для вучня гэта была таксама такая кніжка, вот ты адну ўзяў, тут табе і даты, і летапіс жыцця і творчасці, тут табе каментары, тут табе прадмова, і тут табе вершы, але што тычыцца вершаў, то тут ультыматыўна чытай, калі ласка, Купалу, які не спускаўся да сялянства, а які быў самім сабой. Тут толькі 36 вершаў. Мне было страшна, калі я выбрала толькі 36 з усяго нашага вялікага нацыянальнага паэта. Але гэта тыя вершы, за кожны з которых я магу адказваць, што яны могуць дагрукацца да маладого чалавека, вучня. Ну вот глядзіце, вы папярэдзілі маё наступнае пытанне пра мэтавую аўдыторыю, да? На каго арыентаваная гэтая кніга, калі гэта моладзь і настаўнікі, да? Калі гэта спроба актуалізаваць, асучасніць Купалу, хаця мне здаецца, ну, конечно, кніга раней укладзена была, чымся пачалося Так вот это вот все, Вось, што вот ў это нас праблема. адбываецца. І мне здаецца, што больш актуальным на сённяшні момант мы вот назіраем Так. працэс дафармоўвання нацыі, да? Так. І у гэтым кантэксце значна больш актуальны Купала з прарокам, і вот уся гэтая грамадзянская лірыка, якая акурат... Безумоўна. А гэта атрымаліся выбраныя творы вось на гэтым дэкадэнцкім досведку, калі падавалася, што нічога не можа ўжо абудзіць, і яна ж дастаткова меланхалічная атрымалася такая, так? Калі Купалы забраць вось гэтую публіцыстыку, то ён будзе, як у Чорнага напісана, ныць душой. Так? Это у яго будзе асноўны такі занятак. Вось. І, канешне, сёння добра было б мець кніжку, крышачку укладзеную па-іншаму, але мы яе маем. Мы маем Рагойшы, выдатны абсалютна зборнік укладзены Рагойшам, і маем зборнік Разанава. Таму, калі б я бралася уключаць гэтыя вершы, такой вось публіцыстыку нацыянальную, то я паўтарылася за Разанавым і за Рагойшам, а навошта ўкладаць ужо тое, што ёсць. Правильно? Ну, то букіністыцы больш ёсць, чымся ў кнігарнях. Ну, так, напэўна. Ну, але ж гэта такі менавіта складалася, канешне, перад тым як. То бок, это студзень, люты, это зусім іншае было жыццё. Для тых, хто кніжку ў руках не трымаў, я трошкі распавяду пра змест гэтай кнігі. Да? Там вот Купала выбраны, і Купала не зусім, альбо не толькі паэт.
бо там ёсць выбраныя вершы, ёсць паэмы, ёсць две геніяльныя абсалютна купалаўскія драмы, гэта раскіданае гняздо і гэта тутэйшае. І вот сярод паэм ёсць бандароўна. Для каго сёння яна актуальная? Бандароўна – это маё асабістае. Я ў школе з усёй праграмай беларускай літаратуры любіла толькі «Людзі на балоце», бандароўну і курган. Всё. І я памятаю, што бандароўна нейкім чынам на мяне ўплывала, не ведаю чым, рэзанавала фанетычна альбо рытмічна. І я ведаю, што сучасныя дзеці, у іх там пачнеш пытацца: «Ой, Купала, а бандароўна?» Ну, бандароўна. Таму бандароўну я Гэта ўжо рыдары выключу. адобрылі, да, гэтага? І, можа быць, яшчэ два пытанні, і мы сучасную прозу пусцім на сцэну. Пытанне пра афармленне. Да, выдатная абсалютна вокладка, і хацелася б павітаць тут чалавека, які гэту вокладку зрабіў. Это дэбютная праца, і давайте мы паапладзіруем Паліне Няхайчык, якая гэта зрабіла. Што за срач пачаўся з вокладкай? Да? Давайте ўжо ў гэтых катэгорыях размаўляць. Это тэрміналогія, да, выдатная, абсалютна адлюстроўвае сітуацыю. Мы недавно дараслі да таго, што пачалі згадваць перакладчыкаў у перакладных кніжках. Да? Вот апошняя тэндэнцыя, якая цешыць, безумоўна, перакладчыцкае сэрца, калі ты побач са сваім любімым аўтарам бачыш сябе любімага. Да? То бок кніжка ў перакладзе. Гэта, безумоўна, вельмі правільна. Яшчэ не дажылі да таго, што Янка Купала у версіі Ганны Севярынец, але дажылі да чаго? Што ёсць Янка Купала. Нідзе ў кнізе няма фоткі Янкі Купала, але пры гэтым чамусьці на вокладцы ёсць фотка Ганны Севярынец. Как? Ну, карацей, гэта мой боль. І я сказала ідэйнаму натхняльніку гэтай серыі і аўтару гэтай хуліганскай выхадкі Александру Осіфовичу Фядуце, што я не буду саблюдаць ніякія правілы прыстойнасці, я сумленна, проста шчыра скажу, што я была катэгарычна, канешне, супраць. І мне самой не падабаецца, так? Але можна было б легче трупам, і можна было б сказаць: «Усё, Александр Осипович, альбо вы здымаеце эту фотографію, альбо, значыцца, я забираю рукопись». Можна было так сказаць. Я, конечно, так не сказала. Мы спрачаліся без конца, спрачаліся ўвесь час, спрачаліся да апошняга. Я ціснула на Паліну, каб яна прыбрала таксама эту фотку. Мне это вельмі все было не даспадобы. Але ўсё ж таки быў у мяне такі момант. Я, калі чытала усе гэтыя выбраныя купалы, пераглядала, глядзела, як уклаў Кучар у свой час, як укладалі броўкі, так і рэдкалегія. А потым я глядзела, як уклаў Рагойша, як уклаў Разанаў. Кожны раз гэта быў вельмі выразны аўтарскі падыход. Потым мы маем шмат выдатных анталогій. Мы маем «Краса і сіла», укладзеная скоблам. Мы маем нерастраляную літаратуру, паэзію, укладзеную скоблам. Так? І мы пры гэтым шырокі чытач не ведае, хто ўкладальнік. А ўкладальнік – гэта вялікая праца. Насамрэч, калі ты робіш гэта сумленна, калі ты працуеш над гэтым сур'ёзна, а не проста цяп-ляп накідаў кананічных тэкстаў, гэта насамрэч тытанічная праца. І я падумала, што ладно, няхай мяне ўжо паб'юць, няхай ўжо будзе гэты срач, я перажыву як-небудзь, а потым, пасля гэтага, укладальнікі не будуць баяцца хаця б напісаць не недзе там у выходных дадзеных, а хаця б пад загалоўкам «Укладальнік такі-то». Ну, таму што ўжо Севярынец ўжо падставілася, а ўжо наступным можна хаця б без фотаздымку пісаць. А Купалу будзеце падпісваць за Купалу? Кніжку? Купалу, я, ведаеце, я прынесла такія выдатныя фотаздымкі з музея. Я пайшла ў музей Купалы, я папрасілася. Мне выбралі з калекцыі такія
такія фоткі. Нават была фотка, я Паліне дасылала, ўсё ангажавала. Зрабіце лепей эту фотку, дзе Купала ляжыць на канапе. Значыцца, так вот, а ногі ў яго, і шкарпэткі гэтыя ў клетачку. Я вельмі хацела, каб гэтая фатаграфія пашла. Ну, але вырашылі ўжо бурыць канон па полнай за мой кошт. Таму, ну, хаця б вот так пабурылі канон і такім чынам, і на вокладцы. Адназначна. І апошняе пытанька, што далей? Калі гэта першая кніжка, куды вы ідзеце далей з серыяй? Ну, пакуль у Александра Иосифовича ёсць такі план, што кожны раз гэта будзе іншы укладальнік. То бок не я адна ўсіх укладу, хаця ў мяне быў ужо такі спартовы інтарэс, мне было цікава і прыкольна, але ён вырашыў, што калі гэта аўтарскі, такі ўжо аўтарскае укладанне, то важна, каб гэта былі розныя людзі, розныя укладальнікі. І я ведаю, што ён вядзе перамовы і шмат якія паспяховыя, но але не буду пакуль разгалошваць. Ну, але працяг будзе. Так, працяг будзе, там праблема толькі з Якубам Коласам стала чамусьці, як укласці вось такога Коласа, каб ён быў блізкі сучасным дзецям, бо Сымон музыка, тут, ну, трэба думаць, як это ўкласці і які апарат дадаць да тэкста Сымона музыкі, таму што я б давала Сымона музыку і Новую зямлю прыкладам. Вот правда, вось два творы. Прычым Сымона музыку нецэнзураванага, але гэта абавязкова трэба нейкім метадычным апаратам суправаджаць, таму што само па сабе это будзе складана і дзецям і настаўнікам. Наступныя кніжкі ёсць у галаве, ёсць у планах, і дамаўляюцца з людзьмі. Ну, а можа, вось за Коласа я таксама б узялася, калі мы пераможам, бо пакуль жа ж немагчыма нічога рабіць. Ой, это правда. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні? Господарства, книги продаются на другим поверхе. Олесь Дудар, калі ласка, хто заінтрыгован. Ну што з пытаннямі? Да. Калі нету ў кулуарах, можна запытацца, людзі... Калі ласка. На одно пытанька мы можам адказаць. Пытанне такого кшталту. Ну вось, калі казаць пра сусветную літаратуру, таксама сучасны крытык Дмітрый Быкаў у адносінах да Есеніна часта кажа, што ну вось пачатковы Есенін, ён такі сабе, ён там намагаўся да некага увайсці ў літаратуру сваім чынам. Зараз мы кажам пра Купалу, які малады быў троху недасканалы, а апошні быў ужо паламаны савецкай уладай. Зразумела, што школьнікам трэба найперш ведаць зорнага Купалу, такога, якога патрэбен ведаць кожны беларус. Але што рабіць з тым Купалам, які вось быў на пачатку і напрыканцы? Ці трэба яго у нейкім чынам расказваць школьнікам, паказваць? Не, так чаму? На пачатку Купала, тут няма такого, ён просто на пачатку быў розным, а напрыканцы стаў савецкім. Не, ну недасканала, мы шмат чаго ў школе чытаем недасканала, а просто ўжо калі пазней, калі старэйшыя, канешне, ну то бок усё паказваць, дзеці ўсё зразумеюць. Ну я правда, вось я этот эксперымент паставлю абавязкова з вершамі, можа я тады зменю сваю думку, але я ўпэўненая, што дзеці ўсё зразумеюць. Трэба паказваць жывым, а жывыя ўсе недасканалыя, на шчасце. Што, дзякуй вялікі за тое, што вы знайшлі час. Давайте яшчэ раз павіншуем Ганну Севярінец з тым, што ёсць гэтая кніжка. Дзякуй вялікі за тое, што вы змаглі 5-й том Купалы прачытаць, потому что это жахліва. Ганна Севярінец, Оксана Безлепкіна-Чернікевич, Альгерд Бахаревич, дзякуй вялікі.